Пяціразовыя чэмпіёны Беларусі дабіраліся ў латвійскі Вентспілс праз Ліепаю. Менавіта ў ліепайскім аэрапорце прызямліўся невялікі чартарны самалёт CRJ-100 авіякампаніі «Белавія». Ляцелі з Мінска 2 нядоўга, не больш за гадзіну. Ліепайскі аэрапорт заслугоўвае асобнага слова. Сур'ёзныя самалёты цяпер сапраўды рэдкія госці на гэтым былым вайсковым аэрадроме. З Ліепая да Вентспілса больш за 100 кіламетраў каманда БАТЭ ехала на аўтобусе. На месцы яны былі ўжо пасля абеду, размясціліся ў гатэлі на правым беразе Венты. Да вечаровай трэніроўкі заставалася не так шмат часу, таму невялікаму журналісцкаму дэсанту, які асвятляе латвійскі выезд барысаўцаў, давялося агледзець горад толькі подбегам, пакінуўшы доўгія прагулкі на дзень матча. Вентспілс – 50-тысячны партовы горад, размешчаны на ўзбярэжжы Балтыйскага мора ў вусці Венты. Паркі, савецкая ды старасвецкая архітэктура, шмат кветак, вулічных інсталяцый ды адмысловы спакой вентспілскіх вуліц. На дзень-два сюды варта прыехаць. Ruins or relics, disciples and the young. Light touch my hands in a dream of dawn extends. From now on, you can't forget all future plans. Night touch my hands with the turning of the scans. From the night to the light, all plans are golden in your hands. Light touch my hands in a dream of dawn extends. From now on, you can't forget. Хатні стадыён футбольнага клуба Вентспілс апынуўся зусім невялікім. Усяго адна трыбуна, на якой змяшчаецца крыху болей 3000 гледачоў. Каманда Віктара Ганчарэнкі патрэніравалася на зялёнай траўцы алімпійскага цэнтральнага стадыёна з задавальненнем і ў добрым настроі. Гульцы ды трэнерскі штаб выглядалі ўпэўненымі ў сваіх сілах. Аб'ектыўна Вентспілс, канешне ж, не Ювентус. І чакаем мы ад БАТЭ толькі перамогі ў двухматчавым процістаянні з латвійскай камандай ды выхаду ў 4-ты, апошні кваліфікацыйны раунд Лігі чэмпіёнаў. You can't forget all future plans. Night touch my hands with the turning